Вітаю, гэта канал Свабода Прэміум, з вами прадзед Дмітрий Гурневич, а на сувязі са мною ксёндз Вячеслав Барок. Вітаю вас. Добрый день. Ксёндз Вячеслав літаральна учора выйшаў з ізалятара, дзе правёў апошнія 10 сутак пасля адміністрацыйнага арышту. Пра гэта ён нам зараз сам распавядзе. Я толькі нагадаю пра тое, што роўна 10 дзён таму, менавіта вось за некалькі гадзінаў да судовага прысуду, мы з ксёндзом Вячеславам размаўлялі. Гэтая размова была на Ютубе, на сайце. Пазней шмат таксама цытаваліся выказванні ксёндза Вячеслава. І вось зараз зноў такая больш аптымістычная, канешне, нагода з вамі паразмаўляць. Раскажыце, калі ласка, увогуле спачатку, што адбылося, як выглядаў судовы працэс. Мы бачылі кароткае відэа, знятае на мабільны тэлефон, магчыма, вашымі вернікамі, пасля таго, як вы выйшлі пасля суду, вас садзілі ў аўтобус. Некалькі словаў літаральна пра тое, што вы лічыце гэты прысуд незаконным. Ну, сам судовы працэс, які адбываўся ў расонскім судзе, досыць цікавы быў. Хацелася б зазначыць адразу, што сапраўды як бы гледачоў на гэты суд прыйшло шмат, і для мяне большасць гэтых людзей было як бы невядомых. Ну як? Я не думаў, што яны мяне будуць падтрымоўваць і што гэта мае сябры. Ну, але, як аказалася, мая паства ў расонах досыць багатыя, і прыйшлі мяне падтрымаць на суд у расонах прадстаўнікі выканкаму і супрацоўнікі мясцовага РАУС. І была цэлая зала ў судзе акурат вось гэтых людзей. Я, канешне, іх прывітаў, падзякаваў за падтрымку, што некаторыя зазначылі, адназначна сказаўшы, што мы не католікі, мы праваслаўныя. Не ведаю, што яны хацелі гэтым сказаць, но але тое, што прагучала, тое прагучала. Але тым не менш, таксама на суд і прыехалі мае сябры таксама, якія хацелі бачыць, як гэты працэс адбываецца. Прыехалі госці і з Полацку таксама. Вось. Ну і адбыўся суд, было вынесена пастанаўленне, згодна з которым мяне прызналі вінаватым. Ну і адразу ж у зале суда я быў арыштаваны і пасля некага часу дастаўлены ў мясцовыя РАУС, ну а пасля ўжо быў накіраваны да адбывання арышту ў Віцебску, Віцебская СІЗА, і на ІВС, так бы мовіць, я праходзіў сваё пакаранне, там адбываў арышт. Умовы... Зараз мы да арышту перайдзем. Мне яшчэ цікава рэальна да суду, паколькі мы якраз гаварылі з вамі да судовага рашэння пра тое, што там будзе і экспертыза некая праводзіцца, ну, гэтага малюнка выявы Владзіміра Цэслера. І, ў прынцыпе, ягоныя словы пра тое, што гэта мастацкі твор, што гэта ні ў якім разе не прапаганда нацызму, паколькі, ну, свастыка часам з'яўляецца ў кінафільмах, у нейкіх малюнках, іншых фотаздымках, выявах. Гэта ж не значыць, што кожны прапагандуе. Варта пайсці ў музей Вялікай Адчайнай вайны ў Менску, каб яе бачыць. Ці штосьці вам было адказана на гэта? Ну, неяк яны патлумачылі, бо як бы абсурднасць гэтага рашэння навідавочная абсолютна ўсім. Як яны гэта матывавалі? На жаль, я не пачуў матывацыі, дзякуючы чаму было прызнана, што вось на гэтым мастацкім творы спадара Цэслера змешчана фашыстоўская свастыка. Адзінае я пачуў, чым кіраваўся начальнік крымінальнага вышуку ў расонах Гаўрылаў. Ён патлумачыў, што кіраваўся тым, што вось гэтая фігура, якая ёсць, яна чотка мае геаметрычныя абрысы дакладныя, вось гэта свастыкі. Але як я вучыў геаметрыю, і калі паглядзець на гэты мастацкі твор, ну то там няма вось дакладна крыжа, калі браць фігуру. Мы не бачым гэтага крыжа. Справа ў тым, што там ёсць як бы паяднаныя фігуры две, і выява герба, і выява таксама крыжа. І калі казаць дакладна пра геаметрычную фігуру, чым кіраваўся вось начальнік крымінальнага вышуку ў расонах, то гэта абсурдна, няма там такой геаметрычнай фігуры. Ну, але, на жаль, ён бачыць так, я бачу так, ну, а суд прыняў такое рашэнне, якое прыняў.
Ну і фактам з'яўляецца тое, што вы прабылі гэтыя 10 сутак все-таки ў изолятары. Раскажыце, калі ласка, вось вы прыбылі, я так разумею, гэта першы ваш досвед такога Так, першы. як гэта выглядае, ну, з таго боку, зразумела, што гэта не маліна, кажуць, але раскажыце, як вы гэта адчулі. Ну, я гэта ўспрымаю як такую пэўную прыгоду ўсё ж, ведаеце. Я разумею, што калі я хрысціянін, я хрысціянства прапаведую, то немагчыма таксама размінуцца з крыжом. Хрысціянства без крыжа няма, а таму таксама і гэтую прыгоду ўспрымаю як той крыж, з якім я сустрэўся, якім не патрапіў па волі Божай. Вось. Ну, але калі гэта і прыгода, то, ведаеце, ўсё ж такі адразу скажу, каб не рабіць ніякіх ілюзій, ІВС гэта не тое месца, куды б я хацеў патрапіць другі раз. Я не сумую па таму месцу. Вось. Ну, але з іншага боку, абыходзіліся са мной максімальна карэктна. Я не скажу, барані Божа, каб мяне трактавалі горш, чым іншых арыштаваных. Абсалютна такога не было. І умовы ўтрымання ўсё ж такі, ну, калі так аб'ектыўна браць, цалкам добрыя, не кепска кармілі, досыць быў нават смачны суп, котлеты былі не вельмі добрыя, ад котлетаў я, як правіла, адмаўляўся, вось, таму што для страўніка яны для майго былі вельмі цяжкія, вось, ну, але так увогуле, ну, цалкам добрыя ўтрыманні. А з кім вы адбывалі гэты арышт? Гэта былі нейкія, ну, палітычныя зняволеныя ці побытавыя злачыны? Было гэта па-рознаму. Я таксама памяняў адзін раз памяняў лакацыю, гэта значыць змяніў камеру аднойчы. А былі розныя арыштаваныя разам са мной, былі, ну, розныя людзі, былі досыць вопытныя, которые за сваё жыццё адседзелі 27 гадоў, маючы 54 гады жыцця. Былі тыя, которые сядзелі па гадоў 10 ці больш, былі тыя, которые сядзелі у розных турмах, не толькі ў Беларусі, але ў розных еўрапейскіх турмах. Так што, ну, сукамернікі гэта розныя людзі былі. Былі таксама і тыя, которые атрымалі 3 сутак за тое, што хтосьці выпіў на вакзале алкаголю, хтосьці атрымаў 7 сутак за тое, што выпіў і зрабіў разгром у сваёй хаце ў сям'і, атрымаў 7 сутак. Ну, а я, які не выпіў, але падумаў і выказаўся, атрымаў 10 сутак. Скажите, будь ласка, а як яны паставіліся да таго, што да іх у камеру прывялі святара? Ведаеце, ну, трэба прызнаць, што ўсё ж такі ў камерах, там, дзе я быў, была пэўная салідарнасць і нават, я б сказаў бы, павага гэтых сукамернікаў. Да мяне таксама адносіліся з павагай і вельмі культурна і адэкватна. Нічога не магу сказаць супраць кагосьці, да, хоць розныя людзі, але усе, як бы, ну, паважліва ставіліся. Канешне, як я казаў, з якой нагоды я арыштаваны, ну, то большасць ўсё ж такі гэта прымалі з такім сарказмам, смяяліся, ну, што як же так, як ты, ксёндз, фашыст, прапагандуеш фашызм, не магло гэта укладацца ў іх словы, ну, але тым не менш былі такія, которые, як бы, маючы багаты вопыт і адседзеўшы на зоне пару дзесяткаў гадоў, казалі адназначна, ну, ведаеш, фашызм гэта кепска, камунізм гэта не лепш адназначна, ну, а тое, што ў нас сёння ёсць, гэта таксама не лепш, чым вось той самы камунізм. Так што людзі, якіх там я бачыў, яны досыць глыбока умеюць думаць і разважаць. І яны мяне разумелі і называлі, некаторыя называлі, казалі, так ты, оказывается, вязень сумлення. Ну, я згаджаўся, што гэта так, тому што я не лічу вінаватым. Ну, вы у жыцці святар-прапаведнік, ці давялося вам там таксама прапаведаваць, ці хутчэй размовы з імі былі, ну, такія звязаныя пра жыццё ці пра нешта іншае? Да, безумоўна, гэтага не пазбегнуць, калі ўсё ж такі чалавек чуе, што ёсць ксёндз, святар,
то гэта ўсё ж таки, ну, не ведаю, гэта нейкая ласка Божая, дар Божий, і кожны хацеў бы выказацца по поводу і свайго стаўлення да Бога, да веры і рэлігіі. А таму хочаш, ты не хочаш, былі размовы і пра маральны выбар, былі размовы адносна таго, як можна ацаніць вось іхны жыццёвы вопыт. Былі размовы пра дзяржаву, пра тыя інстытуцыі, которые ёсць. І былі размовы пра ЛТП, у которые некаторыя трапляюць, ну і ўсе як бы згаджаліся у тым, што бессэнсоўнасць вось гэтых інстытуцый, як ЛТП. Так што былі размовы і на рэлігійную тэму, і на філасофскую тэму, і на гэтыя сацыяльныя тэмы таксама былі. Ну і ведаеце што, хацелася б таксама адзначыць, што я так падумаў і задумаўся, што калі б гэтых сукамернікаў маіх, якія адседзелі некалькі дзесяткаў гадоў, ставіць міністрамі ў нашай краіне, паверце мне, у нашай бы краіне не было б горш. Сапраўды, у іх у галовах ёсць пэўныя маральныя прынцыпы, которые яны як бы пільнуюць, і як бы там ни было, яны ніколі, ніхто не хацеў себе апраўдаць за тое, калі хтосьці зрабіў злачынства, што вось яго пакаралі кепска і несправядліва. Не, калі іх караюць справядліва, ці кагосьці за кражу, ці за разбой, яны як бы згаджаліся і прызнавалі, што да, мы рабілі кепска, таму мы цярпелі пакаранне. Але калі яны бачаць несправядлівасць пэўную з праваахоўчых органаў, то яны гэтага дараваць не могуць. І вось такая вось празрыстасць, яснасць, усё ж такі і погляды адносна таго, што немагчыма будаваць жыццё краіны на падмане, на хлусні, і немагчыма будаваць будучыню на гвалце і насіллі, ну то яны проста перакананыя ў гэтым. І калі яны гэта бачаць, то ў мяне вось пытанне, чаму не бачаць кіруючая эліта гэтага. Па вялікім рахунку, вы былі там турэмным капеланам сярод іх, так? Ну, атрымоўваецца так, у нейкім сэнсе. Ну, ведаеце, ну, прыемна было. Ведаеце, таксама быў такі момант, як бы, ну, я у камеры пачуваўся добра, да, што калі вось нават было такі момант, што ў мяне аднаго разу падняўся ціск, ну, ўсё ж такі я як не куру цыгареты, а у камерах гэта стаіць, ну, натуральна такі смог ад гэтага курэння. Вось, і хочаш, ты не хочаш, я гэтым паветрам дыхаў. Ну, а таму ўсё ж такі мяне крыху ціск мой падвёў, быў ціск 180 на 100 нават, вось, ну і аднойчы я проста злёг у гэтай вось камеры. Так, калі у мяне галава, ну, справді разбалелася і быў гэты ціск, і прапанавалі, ну і я звярнуўся да лекара, а лекар, я быў выпіўшы ўжо спазмалгоны 3 штукі, гэта ўжо дастаткова, каб піць абезбольваючае, ну, нельга больш. Вось, і лекар мне прапанавала анальгін замест пэўнай дапамогі. Вось, ну, я, конечно, адмовіўся, таму што ў сэнсе не было ніякага. І калі вось я злёг, да, то тады вось гэты сукамернік, рэцыдзівіст, ён падняў вэрхал, каб мне дапамогу аказалі, ну, і мне тады памерылі ціск таксама, і ён нават, да, калі я ўжо ляжаў, ён мне падносіў ваду, падносіў таксама таблетку, пільнаваў маё здароўе. Ведаеце, ну што ж яшчэ хацець можна, да, для мяне як святара, калі я бачу такія вось натуральныя рухі чалавека, братэрскія, міласэрнасці, да, ну то, конечно, я гэта узгадываю, мне гэта вельмі прыемна. Бачыце, нават рэцыдзівісты могуць рабіць добрыя справы і разумеюць, што ёсць зло, а што ёсць добро, і яны умеюць гэта адрозніць. Ну, Ксёндз Вячеслав, вы таксама казалі пра тое, што вы атрымалі, здаецца, некалькі дзесяткаў лістоў. Пра што людзі вам пісалі там? Так, ведаеце, лісты гэта асобная тэма. Па-першае, хачу сказаць, што для мяне як арыштанта гэтыя лісты сапраўды былі вялікай падтрымкай. Я пачуваўся, ну, патрэбным людзям, я бачыў сэнс свайго прапаведавання таксама, я бачыў гэтыя водгукі. Асабліва таксама радавала тое, што спасярод гэтых амаль 4 дзесяткаў лістоў атрыманых геаграфія адрасоў была шырокая, пісалі
з Гродна, з Брэста, Мінска, Віцебска, Полацка, ну, з усёй Беларусі, а нават пісалі з Піцера, прывітанне дасылалі і з мяжы, нават з Германіі. Ведаеце, ну і калі вось гэта бачыш, што гэта салідарнасць, калі адчуваю, што гэта вельмі важна. А таму, карыстаючыся момантам, я просто захвочваю ўсіх, пішыце лісты арыштантам, асабліва палітычным вязням. Гэта вельмі важная справа. Вось. Ну, а пра што людзі пісалі? Ну, пісалі ўсе, пісалі католікі, пратэстанты, баптысты, праваслаўныя, а нават тыя, хто не прыналежаць да ніводнай з гэтых вось канфесій, таксама пісалі. Па-першае, кожны падтрымоўваў мяне ў тым, што я прапаведую, да? Казалі, што вось мы, ваши слухачы, гледачы, мы ценим вашу позицию, дякую вам за тое, что вы робіце і што называеце правду правдай, добро добром, а зло злом. Ну, вось дзякавалі за гэту пазіцыю, ну і, конечно, гэта прыемна. Асаблівую таксама радасць я атрымаў і тады, калі я атрымаў ліст ад аднаго праваслаўнага святара. Ведаеце, ну і калі вось мы аб'ядноўваемся, святары розных канфесій, вернікі розных канфесій, а нават і атэісты, аб'ядноўваемся ў змаганні за праўду, за добро, выступаем супраць хлусні і таксама гвалту і насілля, ну то я ў гэтым бачу вялікую перспектыву для нашага грамадства беларускага у развіцці, што будзе будучыня. Падчас самой адсідкі, як я разумею, былі нейкія спробы яшчэ прадстаўнікоў улады ці самога ізалятара ІВС неяк размаўляць з вамі, тлумачыцца, ці вас пасадзілі, вызвалілі і вы нікога не чулі больш і не ведалі пра іх? Ведаеце, ну не было такога, каб хтосьці выходзіў са мной на кантакт ці штосьці такое, ну як бы адносіліся так, як да ўсіх. Абсолютно не было такого, што хтосьці мяне спрабаваў выхоўваць, павучаць, гэтага просто не было. Ну, вот. Вас, я так разумею, учора сустрэлі сябры вашыя, так? Таксама святары, калі вы выйшлі. Сустрэць, так, гэта таксама асаблівая прыгода. Аказалася, што ну, як бы за прабыванне у ІВС трэба плаціць. Кожны дзень харчавання каштуе 13 рублёў 50 копеек, ну і я быў прыемна здзіўлены, што у гэта ўсё, у кошт, калі мне далі квіток, у кошт майго прыбывання 10-сутачнага яшчэ ўваходзіла бясплатная экскурсія па гораду Віцебску у суправаджэнні двух супрацоўнікаў міліцыі. Чаму так адбылося? Таму што мяне з камеры вывелі раней, загадзя, гадзіну да майго вызвалення. Мяне аформілі, адправілі і па роспісу дакумента мяне вывезлі з гэтага ізалятара і павязлі на чыгуначны вакзал у суправаджэнні міліцыі. І я апошнія паўгадзіны дабываў свайго срока, ну, вось гэта была экскурсія па Віцебску, да, у суправаджэнні міліцыі. Апошнія паўгадзіны дабываў на пастарунку міліцыі на чыгунцы на вакзале. Вось, ну, і пасля ўжо мяне адтуль адпусцілі. Чаму гэта рабілі? Ну, можна меркаваць з той прычыны, што як высветлілася, мяне сустракала шмат сяброў, каля ІВС было каля некалькі дзесяткаў, можа 3 дзесяткі чалавек, можа нават больш, таму што амаль 3 дзесяткі чалавек прыехала пасля на чыгунку сустрэць мяне, падтрымаць мяне, прывітаць, гэта сябры, ну і, конечно, яно прыемна было вельмі. Ну, вось такім чынам адбылося вызваленне. Скажите, ласка, вот вы вярнуліся, дзякуй Богу, ўжо на волі, і вы ўчора ўжо запісалі зноў жа чарговае відэо ўжо на ваш YouTube-канал. Скажите, ласка, што вось для вас змянілася пасля гэтых 10 дзён, ці магчыма, нічога таксама? Ну, я узбагаціўся гэтым вопытам, ведаеце, я ніколі не быў там. Я па-іншаму сёння гляджу на тых арыштантаў, гляджу на, ну, таксама з часам спрабую зразумець тых супрацоўнікаў Міністэрства ўнутраных спраў. Я бачу, што сярод іх таксама, сярод вось гэтых, хто працуе ў турме, ёсць сапраўды нармальныя, адэкватныя людзі, которые у кожным арыштанце таксама бачуць чалавека. І гэта трэба, ведаеце, прызнаць.
што нельга сказаць, што ўсе супрацоўнікі МУС, да, альбо вось у гэтым ізалятары, што яны ўсе абсалютна злыя, кепскія. Я такога не магу сказаць. Там былі сапраўды тыя людзі, которые культурна, адэкватна падыходзілі не толькі да мяне, але да кожнага іншага. Но але былі такія, которых смела можна было б як бы садзіць за іншы бок кратаў, і гэта не было б ніякай таксама памылкі. Ну, на жаль, сустракалася часам хамства. Ну, я не скажу, што у адносінах да мяне, але часам, просто, нельга так себе паводзіць. Вось, нельга, калі ты тым больш супрацоўнік Міністэрства ўнутраных спраў. Вось, а што змянілася для мяне, я не ведаю. Я толькі ведаю адно, што тая сітуацыя, у якой сёння апынулася наша краіна, уся наша Беларусь, яна не можа трываць вечна. Мы павінны сапраўды зразумець, што мы патрабуем перамены. Гэта проста наканаванасць таго, што ўлада ў Беларусі павінна пачуць народ беларускі. Нельга пускаць пыл у вочы нейкім нацыянальным сабраннем, якое маецца адбыцца калісьці, што вось гэта вырашыць нашы праблемы. Гэта праблемы не вырашыць, гэта не будзе дыялогу ніякага. Немагчыма распачаць дыялог, пакуль сядзяць палітычныя вязні ў турмах. Першае, што павінна зрабіць улада, гэта выпусціць усіх палітвязняў, спыніць усе крымінальныя працэсы, справы супраць тых, хто абвінавачваецца з палітычных матываў, і толькі тады магчыма, што мы у нашай краіне збудуем дыялог. Іншага проста не дадзена. У гэтым я яшчэ раз пераканаўся. І тое, што прапаведаваць праўду гэта важная справа, і што праўда запатрабаваная, да, конечно, хтосьці сёння прапаведуе хлусню увесь час, як бы там ні было, да, ёсць шмат тых, хто лепш, хто горш. Як я слухаў беларускае радыё увесь час, будучы у вязніцы, там у камеры грала яно, да. Калі слухаеш гэтых філосафаў рознага кшталту, ведаеце, дзяржаўнага ўзроўня, которые філасофствуюць за грошы і гавораць, ведаеце, такую, прабачце мяне, ахінею. Прабачце, вось гэтыя сукамернікі мае, яны разумней разважалі. Чаму? Таму што ім за гэта ніхто не плаціў, гэта быў жыццёвы вопыт. А вось філосафам, як цябе аплочваюць, то да, за грошы можна гаварыць усё абы што. І вось ёсць з аднаго боку хлусня, але з іншага боку я адчуваю, што праўда таксама вельмі ў грамадстве запатрабаваная. І я ў гэтым яшчэ раз пераканаўся, што далей трэба прапаведаваць слова Божае. І апошняе пытанне, а ці будзеце вы самі працягваць гэтак жа, як і раней, на Ютубе гэтую актыўнасць, ці неяк зменіцца гэта? Ведаеце, я не маю іншага выбару. Калі я святар каталіцкі, я павінен прапаведаваць слова Божае. Немагчыма, які я буду святар, калі я перастану прапаведаваць Божае слово? Які я буду святар, калі я перастану гаварыць, дзе ёсць праўда, дзе ёсць падман, дзе ёсць добро, а дзе ёсць зло? Святар не мае права маўчаць тады, калі чалавек вагаецца падчас маральнага выбару. Святар павінен гаварыць, што ёсць добрае ў вачах Божых. А таму я не бачу такой магчымасці, каб я не праводзіў свой YouTube канал. Пакуль я маю здароўе, пакуль я павінен гэта рабіць. Я не бачу магчымасці іншай. Я не магу замаўчаць. Дзякуй вялікі. Гэта быў ксёндз Вячаслаў Барок, пробашч каталіцкай парафіі ў Расонах у Віцебскай вобласці, з якім мы гаварылі літаральна праз дзень пасля яго вызвалення з віцебскага ізалятара, пасля 10 сутак адміністрацыйнага арышту. Дзякуй вялікі, ксёндз Вячаслаў. Дзякуй. Дзякуй усім таксама гледачам, што былі разам з намі. Вы глядзелі Свабода Прэміум. Для вас працаваў Дмітрий Гурневич у Празе. Подписывайтесь на наш канал Свабода Прэміум. Заставайцеся са свабодай. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.